Гэта відэападкаст «Гісторыя на свабодзе». Мяне завуць Сергей Абламейка. Наколькі ўстойлівай з'яўляецца беларуская культура і беларуская нацыянальная свядомасць? Ці магчымая іх перамога ў процістаянні з расейскай культурай і тым, што сёння называецца рускі мір? Ці можа беларуская ідэнтычнасць знікнуць цалкам? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з былым дырэктарам Інстытуту сацыялогіі і Акадэміі навук Беларусі, старшым экспертам Цэнтру новых ідэй, кандыдатам сацыялагічных навук Геннадзем Коршунавым. Добрый дзень, Геннадзь. Прывітанне, спадар Сергей, вітаю шановнае гаспадарства. Скажу вам спачатку, што я называю сацыялогію філасофіяй грамадства і можу сказаць, што захапляюся вашай дысцыплінай. Часам здаецца, што менавіта сацыёлогі ведаюць пра чалавечую супольнасць найболей. Мы на нашым канале цяпер праводзім серыю гутарак па выніках абмеркавання ўплыву так званага рускага міра на сённяшнюю Беларусь, якую правялі на працягу апошняга часу беларускія навукоўцы. І вось, як вы лічыце, наколькі вялікі маштаб інтэрвенцыі рускага міра ў сучасную Беларусь, у той палітычнай і грамадскай сітуацыі, якая ёсць на гэты момант? Сапраўды, складана перабольшыць маштаб пранікнення і трапнае слова інтэрвенцыі рускага свету на Беларусь. З усёй 200-300-гадовай гісторыі такога ўплыву я параўнаў тое, што зараз адбываецца, напэўна, з тым, што было пасля паўстання Каліноўскага, калі такая суперагрэсіўная дэбеларусізацыя праводзілася. Хаця і, як мы ўсе ведаем, з цягам панавання Лукашэнкі, гэта ціск на беларушчыну, ён адбываўся заўсёды фактычна, так? Але зараз такая інтэнсіўнасць узрасла шматкроць. І па інфармацыйнай прасторы мы гэта бачым, таму што знішчана тое, што тыя структуры, якія маглі нешта супрацьпаставіць рускаму міру. У культурніцкай прасторы гэта назіраецца. З інстытуцыянальнага пункту гледзячы таксама гэты працэс развіваецца проста немаверна. Таму так зараз у гэтым плане суперскладаная сітуацыя. І тады адразу паўстае наступнае пытанне, наколькі ўстойлівай застаецца беларуская культурная айкумена. Я спецыяльна ўжываю гэты сацыялагічны тэрмін. Наколькі ўстойлівай яна застаецца ва ўмовах страты значнай часткі сваёй арганізацыйнай структуры, пра якую вы цяпер сказалі. І гэта ж было мноства беларускіх грамадскіх і творчых арганізацый, і адбылася вялікая эміграцыя творчай і навуковай інтэлігенцыі. І калі глядзець на сённяшняе грамадства, дык насколькі ўстойлівай застаецца эта субстанцыя? З аднаго боку, нельга не пагадзіцца, што фактычна таталітарны беларускі рэжым зараз гуляе цалкам на расійскім баку і сістэматычна цісне, вынішчае беларушчыну ва ўсіх яе праявах, у тым ліку, можа, перш за ўсё, у арганізацыйным плане. І я ведаю прыклады, калі культурніцкія дзеячы, грамадскія дзеячы скардзіліся і высоўваюць пэўныя прэтэнзіі да рэвалюцыі 20-го году, што яе наступствы прывялі да вынішчэння, выпальвання гэтай прасторы. Натуральна, як і ёсць такія ацэнкі таго ж самага паўстання Каліноўскага, пасля якога знішчана была беларуская адукацыя і так далей. Таму я не дарма параўноўваю гэтыя два перыяды. З другога боку, у 2010 годзе выйшла кніжка Валентина Кутовіча «Архіпелаг Беларусі». На маю думку, гэта было вельмі трапнае вызначэнне беларускай айкумены як прасторы узаемапавязаных, але ўсё роўна больш-менш такіх ізаляваных асяроддзяў, дзе жыццё ўсё роўна развівалася пад прыгнётам. Таму што да 20-го года волі ці тым больш спрыяння беларускаму развіццю ж не было.
І ў гэтым сэнсе тое, што адбываецца зараз, гэта тое ж самае, што было і раней, проста на больш высокім, такім больш агрэсіўным узроўні. Таму зразумела, што нічога добрага ў гэтым не мае, назіраць нешта такое пазітыўнае тут вельмі складана. З іншага боку, мы бачым, што вось гэты архіпелаг Беларусь, ён становіцца ўсё роўна больш павязаным, дзякуючы той же самай лічбафікацыі, дзякуючы таму, што зараз мы абсалютна спакойна можам ладзіць сумесныя праекты, імпрэзы, розныя такія агульныя працэсы з Варшавы, Вільні, Тбілісі, Берліна, Нью-Йорка, дзе заўгодна. Адзінае што, праблема ў тым, што вось з гэтага архіпелага намаганнямі ўлады рэпрэсіўнага такога мэтанакіраванага ціску выразаецца магчымасць кантактаваць з кантынентам, беларускім мацерыком, умоўна кажучы, з беларускай зямлёй. То есть гэта агромная праблема, якая абмяжоўвае магчымасці эміграцыі беларускай удзельнічаць у вялікім беларускім жыцці. Таму так назіраецца такое, вось гэты архіпелаг, мовна кажучы, які і раней быў, ён зараз застаецца быць не ўзаемапавязанай агульнай вялікай структурай, а вось такім сеткавым, дзесьці ўзаемапавязаным, а дзесьці адасобленым такой сістэмай ад розных адасобленых элементаў, хай будзе так. Ну, глядзіце, Геннадзь, сёння існуюць мільёны людзей, якія называюць сябе беларусамі. І якой бы ні была вялікая эміграцыя, большасць такіх людзей знаходзіцца ў Беларусі. І от калі глядзець на Беларусь менавіта, на беларускае грамадства, на тое, што там адбываецца, як бы вы ахарактарызавалі сучасную беларускую ідэнтычнасць, ці хутчэй ідэнтычнасць жыхароў Беларусі, якія называюць сябе беларусамі? Гэта нацыянальная ідэнтычнасць, грамадзянская, этнічная, нейкая гібридная, ці можа іншая? Ну, паглядзіце, перад тым, як казаць менавіта за Беларусь, пару словаў, мовна кажучы, тэарэтычных. Любая групавая ідэнтычнасць, любая ідэнтычнасць вялікіх сацыяльных супольнасцяў – гэта сацыяльны прадукт. Няма якой-небудзь прыроднай ці першаснай ідэнтычнасці. Усе ідэнтычнасці канструююцца рэлігіяй, медыямі, шляхамі зносін, сістэмай адукацыі і, галоўным чынам, на сучасным этапе дзяржавы. І ў гэтым сэнсе сапраўды тое, што ў гэтым плане адбываецца з Беларусю і беларусамі, я б характарызаваў як стварэнне гібриднай ідэнтычнасці. Чаму так? Па розных падставах. Па-першае, я далёка не першы, хто пра гэта кажа, існуюць розныя праекты, розныя сацыяльныя тэхналогіі, якія рэалізуюцца, падтрымліваюцца у беларускім асяроддзі. Па-першае, гэта нацыянальна-рамантычны, як Філіп Беканаў назваў, праект, які, умоўна кажучы, ідзе каранямі з беларускага адраджэння пачатку 90-х. Другі, ну і раней, зразумела, можна адсачыць карані гэтага праекту. Другі праект – гэта праект савецкай Беларусі. Гэта, пачынаючы ад даваеннага, это машэраўская, слянькоўская тэндэнцыя, і гэта тое, што зараз робіць Лукашенко на крайнім чыне. Ёсць нейкі такі яшчэ не прамоўлены сярэдні праект, постмадэрнісцкі праект, які адасоблены больш-менш, прынамсі людзі, не столькі праект, ён не прамоўлены, хутчэй, ён яшчэ не зроблены, але ёсць частка людзей, якія не дапасоўваюцца не да савецкага вось гэтага праекту,
ідэнтычнасці, не да нацыянальнага. Таму гібрыдная вось з пункту гледжання, умоўна кажучы, праектаў носьбітаў. Другі момант, дзе таксама адбываецца тое, што можна назваць гібрыдызацыяй, гэта зместы. Праз што, праз якія цаглінкі гэтыя праекты выбудоўваюцца. Таму што гэта тэрытарыяльны складнік, гэта палітычны складнік, палярызаваны вельмі моцна, нацыянальны складнік, ён таксама ўсё роўна і ў тым і іншых праектах існуе, але вага яго вельмі розная. Розныя суб'екты ствараюць і ўплываюць, прасоўваюць гэтыя праекты. Плюс трэба разумець, што на сучасным этапе цывілізацыйнага развіцця, я думаю, так можна сказаць, адбываецца пэўная крафтавізацыя вось такіх усіх сацыяльных складнікаў ідэнтычнасці, пачынаючы ад грамадзянскага, заканчваючы індывідуальным. І калі я кажу пра крафтавізацыю, тут я маю на ўвазе, што збольшага вось такія вялікія наратывы, якія выбудоўваюць ідэнтычнасці для вялікіх груп, іх вага зніжаецца, і ўсё больш чалавек, але збольшага хутчэй адукаваны чалавек, які мае пэўныя здольнасці, мае навыкі, кампетэнцыі, ён выбудоўвае сваю ідэнтычнасць самастойна, і часцяком гэта такая шматузроўневая ідэнтычнасць. У пэўным сэнсе, калі праводзіць паралелі, гэта хутчэй падобна, можа быць падобна, таму што трэба разбірацца, это даволі спрэчны тэзіс, з сярэднявечнай ідэнтычнасцю, дзе яна складалася і з прафесійнай, і з тэрытарыяльнай, і з канфесійнай, і гэтак далей. З розных складнікаў, там можна 5, 6, 7 налічыць. І адной такой дамінуючай не было. Як не было? Яна магла стварацца, яна магла выходзіць на першае месца у такіх нейкіх асобных, спецыялізаваных гістарычных абставінах. Калі рэлігійная на першае месца магла выходзіць ідэнтычнасць, магла моўная ідэнтычнасць выходзіць, ці прафесійная, і гэтак далей. Вось, таму тое, што мы зараз маем у беларускім асяроддзі, гэта сапраўды складаная такая сітуацыя, калі калі змагаюцца розныя праекты, калі на першыя месцы выходзяць розныя складнікі, і калі ўсё больш важным становіцца асабісты выбар чалавека. Тое, што як чалавек выбудоўвае сваю, у тым ліку, і нацыянальную этнічную ідэнтычнасць у тых умовах, у якіх ён аказваецца. Такім чынам, я вас пытаўся, якая ідэнтычнасць у сённяшняй Беларусі. Вы сказалі, яна гібрыдная. Так. Гібрыдная, і я б дадаў яшчэ вось крафтавая. Пра гэта мы пакуль не вельмі шмат кажам. Але вось што яшчэ хацеў падкрэсліць, пры ўсіх вось такіх рознанакіраваных праектах зараз мы бачым, што сцвярджаецца існаванне беларусаў як адрознай нацыі. Савецкія беларусы, умоўна кажучы, нацыяналістычныя беларусы і ўсе астатнія па сацыялагічных апытаннях гэта вельмі добра бачна, адчуваюць, што яны беларусы, асэнсоўваюць, што яны беларусы, і намагаюцца тым ці іншым чынам трымаць дыстанцыю, вызначаць дыстанцыю паміж сабой і іншымі. І гэта у тым ліку такі першасны бар'ер для рускага свету. Іншая справа, што зараз прасоўванне гэтага канцэпту, гэтай прасторы, іхных зместаў, наратываў, яно вельмі такое не толькі агрэсіўна масіраванае, не толькі маштабнае, але вельмі прафесійнае, вельмі такое маніпулятыўнае, і не заўсёды гэта можна адзначыць. Тым не менш, калі мы не будзем
удавацца ў дэталі, мы можам канстатаваць, што нейкая беларуская свядомасць і нейкая беларуская ідэнтычнасць існуе. Так. Бо сёння жыве пэўная частка людзей у Беларусі, мільёны, якія называюць сябе беларусамі. Можа нехта сябе лічыць аднаго народу ці да адзінага народу прыналежным, хтосьці асобным беларусам. Тым не менш, беларуская свядомасць, беларуская ідэнтычнасць існуе. І ці дапамагае, на вашу думку, ёй факт самога існавання беларускай дзяржавы, нават у той прарасейскай аўтарытарнай форме, якую сёння мае гэтая дзяржава? Безумоўна. І па некалькіх прычынах, таму што, як мінімум, дзяржава — гэта мегаінстытут, які фактычна кіруе і сістэмай адукацыі, і вызначае кірункі культурніцкай палітыкі, уплывае на медыяпрастору і так далее. Дзяржава, по-любому, асноўны гулец на поле фармавання ідэнтычнасці. Самы масіўны момент. І зараз беларуская дзяржава, зразумела, знаходзіцца як бы ў кіпцюрах лукашэнкаўскага рэжыму. Але ўсё роўна я б не атаясамляў татальна дзяржаву з рэжымам. Ўсё ж такі, я спадзяюся, можна бачыць па пэўных такіх ускосных нейкіх момантах, што не ўсе складнікі дзяржавы з'яўляюцца тотальна прарасійскімі. Это бачна нават на ўзроўні пэўных прапагандысцкіх такіх, не тое, каб боек, такую жаба-гадзюкінга, як кажуць. Вось. Зразумела, што тэарэтычна мы можам пашукаць у гісторыі прыклады існавання нацыі без дзяржавы, без тэрыторыі і доўгія тысячагадовыя прыклады, але браць іх за аснову даволі складана, таму што гэта хутчэй за ўсё выключэнне. Без тэрыторыі, без дзяржавы існаваць нацыям, народам вельмі складана, калі агулам магчыма. Іншая справа, што зноў жа я ў гэтым пытанні хутчэй, як бы мовіць, тэхнааптыміст. Я спадзяюся, што тыя тэхналогіі, якія зараз развіваюцца, зразумела, лічбавыя, яны даюць нам падставы для аптымізму. Яны даюць нам магчымасці ствараць сувязі з мацерыком, мовна кажучы, ствараць, распаўсюджваць беларускія зместы, вось тыя цаглінкі, з якіх можна выбудоўваць сваю ідэнтычнасць, падтрымліваць яе і накіроўваць на будучае. Вось. Іншая справа, зноў жа, што рэжым таксама бачыць, разумеюць гэты нюанс. І зараз робяцца проста неймаверныя высілкі. Рэжымам прыкладаюцца для таго, каб вось гэту лічбовую прастору таксама вынішчаць магчымасці кантактаў паміж дыяспарай і Беларусю, забараняць існаванне вось гэтых цаглінак беларускасці, разбураць беларускі наратыў і замест яго прасоўваць, і даволі паспяхова, трэба адзначыць, свой парадак дня, свае наратывы, свае зместы. І фактычна вось гэта барацьба культурніцкая, барацьба ідэнтычнасцяў вядзецца і ў лічбавай прасторы. Гэта той момант, які вельмі замінае і беларушчыне, і дапамагае хутчэй прасоўванню рускаму свету. Добра, вы вось сказалі пра дыгітальныя сродкі інфармацыі, дыгіталізацыю сучаснага інфармацыйнага поля. А ў прынцыпе, што кажа сацыялогія? Якія існуюць інструменты для захавання беларушчыны, беларускай ідэнтычнасці ў будучыні? Вось у тых умовах, ва ўмовах інтэрвенцыі рускага міру. Я б казаў тут крыху метафарычна. Я б казаў пра падмурак і цагліну.
падмурак, у якасці падмурка я б разглядаў мову і дэмакратыю, гарызантальную выбудову грамадства. І гэта не толькі менавіта аснова беларускай ідэнтычнасці як такой, але гэта і магчымасць дэканструкцыі рускага свету. Таму што любая ідэнтычнасць выбудоўваецца не толькі праз сцвярджэнне свайго я, але мы, але і праз выбудову дыстанцыі ад яны. І калі мы кажам пра беларускую ідэнтычнасць, гэта не толькі самаапісанне, самасцвярджэнне, не толькі адукацыя, гісторыя, мастацтва і гэтак далей, не толькі свае, але і дэканструкцыя іншага, у нашым выпадку яшчэ і каланіяльнага дыскурсу, каланіяльнага наратыву. Таму што тое, што выбудоўвае, на што робіць стаўку Лукашенко, гэта чыстай вады постсавецкі, посткаланіяльны такі падыход, наратыў, прывязка да Расіі, якая захінае вочы і не дае глядзець на увесь іншы свет, які багаты, разнастайны, і можам існаваць, развівацца як вялікая прыгожая нацыя. Гэта калі казаць пра падмурак. Тут таксама яшчэ пытанне, таму што з аднаго боку пытанне мовы, яно мусіць быць першаснае, але у сучасным выпадку, у нашым выпадку, як мне падаецца, ёсць пэўныя такія нестыковачкі з дэмакратычнымі патрабаваннямі. Таму што з дэмакратычнага падыходу мы мусім казаць, што мы мусім выбіраць. Кожны можа выбіраць тую мову, на якой ён камунікуе, стасуецца, працуе і так далей. З іншага боку, пытанне мовы у нашым рэгіёне гэта сапраўды пытанне выжывання нацыі. І без мовы цяжка, без беларускай мовы цяжка уявіць сабе існаванне беларусаў як самастойнай нацыі. У гэтым сэнсе вельмі добра Сергей Шупа недавно сказаў, што калі размаўляеш на беларускай мове, зразумела твоё права, але разумей тое, што гэтым ты не закрываеш дзверы, як мінімум, перад нашым усходнім суседам. Гэта адносна падмурка. Калі казаць пра цагліны... На рускай мове, вы сказалі, здаецца, Шупа сказаў, што калі размаўляеш на расейскай мове, вы сказалі на беларускай. Ой, я выбачаюсь, это прахал. Вось. Тэма важная. Неважна, думка зразумелая. Так, думка зразумелая. Да, вось, таму расійская мова, яе ўжыванне, гэта, безумоўна, адкрытыя дзверы для нашага ўсходняга суседа. Калі ж працягваць пра цагліны, ведаеце, зараз вельмі хуткі свет, і моладзь жыве ў тым, што яшчэ ў 80-е, 90-е казалі эмтывізацыя мыслення, калі ўсё мусіць быць запакавана ў вельмі такую прывабную кароткую упаковку. І тое, што зараз называецца мемамі. Насамрэч, мемы гэта культурніцкія адзінкі. І мне падаецца, вось гэта тое, чаго нам не хапае у такім прасоўванні беларушчыны у падвышэнні статуса. Таму што это тое, чым можна карыстацца вельмі хутка. І мемы это не толькі карцінкі, не толькі слоўцы, але безумоўна яны. Это культурніцкія адзінкі, якія працуюць тыпу міфалагем альбо лозунгаў і так далей. І у нас ёсць што, з чаго гэтыя мемы можна рабіць. Таму што у нас ёсць вельмі пазнавальная, яркая, агульная, вядомая ўсім беларусам каляровыя спалучэнні. У нас ёсць вобразы пагоні, вобразы крыжа Ефрасіні Полацкай, вобразы, якія былі створаны ў 20-м годзе і так далей. Вобразы гэтыя мусяць быць не толькі графічныя, але і тэкставыя фразы, хаця б тое ж самае адна з мар, каб усе беларусы казалі хаця б дзякуй, да пабачэння, прывітання і гэтак далей.
Моўныя вось такія адзінкі можна прасоўваць іх, это вельмі проста і насамрэч вельмі карысна. І музыкальныя такія вось мемы, якія таксама былі б ну, не тое, каб мемы, да, зразумела, з навуковага пункту гледзячы мемы, але у паўсядзённасці гэта хутчэй такія мемныя адзінкі, цагліны, па якіх беларуса будзе пазнаваць. Для астатніх яны могуць быць незнаёмыя цалкам. А нашых гэта вось тое ж падмуркі платформы агульнай такой прасторы беларускай. Іх мусіць быць шмат. Геннадзь, 1 хвіліна вам на адказ. Якая роля эміграцыі ў захаванні беларускай ідэнтычнасці, беларускай культурнай кумены? Ці наогул нешта залежыць ад эміграцыі? Ці мае дзейнасць у эміграцыі значэнне? Безумоўна, залежыць. Ведаеце, ну, ёсць такі, не тое, как канцэпт, метафора, культурны П'емонт. Это тэрыторыя, якая вольная ад акупацыі. Это тэрыторыя, дзе можа развівацца беларус. У нашым выпадку, да, беларускае мысленне, беларуская логіка, беларуская філасофія, адукацыя і так далей. Іншая справа, што гэты П'емонт не мусіць быць ізаляваны. Мы мусім максімальна наладжваць сувязі, падтрымліваць сувязі, намагацца ўплываць на беларускі кантынент. Ствараць вось гэтыя цаглінкі і запульваць іх у інфармацыйную прастору праз дзіцячыя казкі, мульцікі, беларускую міфалогію, візуальныя вобразы, песні, праекты, праз ствараць тое, што падвышала б статус беларушчыны у Беларусі. Зразумела, это складана. Але мне падаецца, гэта той шлях, па якім мы можам і мусім ісці. Дзякуй, Геннадзь, за гутарку. Вы глядзелі відэападкаст «Гісторыя на свабодзе». На сувязі быў кандыдат сацыялагічных навук Геннадзь Коршунаў. У Празе для вас працаваў Сяргей Абламейка.